Ексклюзив? Так. Мяне не прынялі ніводны іншы універсітэт, акрамя гэтага. Ой, я вельмі колі. То мяне яму выганяць з універсітэту за тое, што я вам зараз пакажу. Куды ідзем? Голыя студэнты збіраюцца ля аднаго з інтэрнатаў. Так Максим Богданович потрапіў у Гарвард, тому што ён Максим Богданович. О, моя любимая американская кава. Ну, слухай, ім цікавы беларусы. 60 прэзідэнтаў розных краінаў з універсітэтаў выпусцілі. Что тут написано? То яны збяруцца разам, каб пакрычаць. Праз якую мы дэманструем нашу годнасць. Гэта сапраўдны слон. Нобелю здрадзіла жонка з матэматыкам. Мадэліраванне ракавай опухолі. Пакіне штучны інтэлект без працы шмат матэматыкаў. У беларусаў ёсць свой стыль. Вітаю, я Алесь Чахоўскі і вы на маім YouTube-канале «Беларускі вайб». Вы глядзіце 4-ю серыю вострасюжэтнага трылера пра сэксе беларусаў і беларусак. Гэтым разам з бостонскіх універсітэтаў Гарвард і Тафтс. Адметная рыса беларусаў і беларусак – прага вучыцца і пазнаваць новае. Як беларусу паступіць у Гарвард? Чаму гарвардскія студэнты бегаюць па кэмпусу націшом? У выпускнікоў Гарварда жыццё маліна? Як прыкладная матэматыка звязана з даследаваннямі ракавых пухлін? Праз колькі год штучны інтэлект вымесціць матэматыкаў? Навошта прафесару патрэбны пажыццёвы кантракт? Пра гэта і пра іншае у беларускім вайбе з Максімам Богдановичам і Аркадзем Кірштейнам. Я прыехаў у Гарвард. І не проста прыехаў у Гарвард, а завітаў да вельмі класнага беларуса, якога завуць вельмі сімвалічна. Максім Богданович. Макс? Здорово. Максім Богданович, студэнт 4-го курса Гарварда, прэзідэнт клуба беларусаў Гарварда і адзіны беларускі студэнт у Гарвардзе на гэты час. Вершы не піша, затое танчыць сальсу, мае багаты дыпламатычны досвед і амбіцыі ў палітычнай кар'еры. Дзе мы знаходзімся, раскажы. Зараз мы для майго інтэрнату, ён называецца Kirkland House. І тут кожны дом, такіх 12, дзе жывуць студэнты. Гэта наши общаги. Ну такая вот я зайшоў, кінуў валізы, такой дастаткова камфортабельная общага. Ну слухай, это просто я чацверакурснік, тому з кожным годам у вас жытло лепш і лепш. Так у вас што, дзедаўшчына? Так, сур'ёзна, але яна такая інстытуцыяналізаваная. Ці ты чуў што-небудзь пра Беларусь? Так, ведаю. Я маю унікальную магчымасць і прывілей мець Максіма ў якасці суседа па пакоі. Значыць, ты шмат ведаеш? Мне хацелася б думаць, што я шмат ведаю, але ты калі-небудзь каштаваў беларускую кухню? Беларуская кухня? На жаль, не. Але я ўпэўнены... Максім, ну ты чаго? Ты павінен што-небудзь яму прыгатаваць. Я ўпэўнены, што ў Нью-Йорку, калі ў нас будзе кухня, ён гэта зробіць. Прыгатуй для яго дранікі. Табе спадабалася? У цэлым мне гэта вельмі спадабалася. Вельмі ўлагоджвае, як плынь. Гукі флейты, чымсьці нагадвае турэцкую музыку. Там таксама выкарыстоўваецца такі рытм і падобныя інструменты. Музыка як бы пераносіць цябе ў іншы свет. Напэўна, збольшага гэта таму, што я не разумею словы. Але я глыбока пагрузіўся ў гэтую музыку, і ў цэлым відэа, відавочна, знята вельмі добра. Прадакшн вельмі высокай якасці. Куды ідзем? У сталоўку. О, сталоўка, возьмем каву. Так там же бесплатная кава по дороге. Так у нас таксама бесплатная, але трэба ж сталоўку вам паказаць, як всё выглядае. Клас. Я як даведаўся, што Сашу горадзе, так трэба ж даць поўны тур. Это наша комната, пакой называецца Junior Common Room. Тут часам збіраюцца усялякі сустрэчы дома, любыя мерапрыемствы тут праходзяць, напрыклад, раз у семестр у нас есть тэатральнае шоу, дзе студэнты звычайна бяруць нейкі класічны твор і яго перарабляюць у сучасную пастанову. Так, ну, напрыклад. Макс сказал, что тут можно покаштаваць бесплатную каву. Мне трэба тут спыніцца, таму што Нельга заходзіць, таму што тут ежа для тых, хто... А адкуль яны ведаюць? Потому что ты не выглядаешь як студент второй. Нават не як чацверакурснік.
І гэта Я не працуе- выглядаю як студент. Так, так, так. Чаму ты захапляешь? Ну, не то, что захапляешься, а вучишь так пакрысе эфіопскую мову. Ну, у нас есть Зуфан. Зуфан працуе ў нашай сталоўцы. Жыве Беларусь. Живе весна. Okay, great, thank you. А ви сагінально? А ви заграли. I'm gonna get some coffee. Ну, калі б не було Зуфану, мені б не було їжі. Cheers. Cheers. Це... О, моя любимая американская кава. Ну, слухай, ні. Тебе подобається тут вчитися? Реально? Що у тебе за спеціальність, факультет, ну то Це прикладна математика і економіка. Коли ти вчиш прикладну математику, то треба обрати, куди ти будеш її прикладувати. Hello, hello, how are you doing? I have a friend from Belarus, he's a travel blogger. Колькі грошей коштує навчатися у Гарварді? Ну, мені безплатно. Тому що ти отримав стипендію, так? Так. А що треба, каб отримати стипендію? Быть бедным. Ну, бедным по американским стандартам. Это там Слухай, ну, заробок таких- батьков до 70 Ну таких тисяч людей доларів на год. достатково все ровно. Кожен білорус, який потрапить в університет, гарантовано отримає повну стипендію. Тому що, Так а як потрапити? ну, просто здати екзамени, написати есе, отримати рекомендації Рекомендації. налево. Екзамен здати зараз тяжко, тому що в Білорусі вже нельга здати американські екзамени, але з наступного року їх можна буде здати онлайн. Це Harvard Yard, тут живуть першокурсники пішли. І це самая старая частка кампусу. Я тут живу на першому курсі. Ось тут. Окей. І там на третьому поверсі. Це Widener Library. Одна з самих великих бібліотек у США. Грант на те, як побудувати цю бібліотеку, дала жінка з ім'ям Widener. Її син, і можна зараз побачити, там буде Ілкінс, щось таке, Widener, загинув на Титаніку. І вона вирішила, що коли б він ведав, як плавати, то він би і не помер. Тому вона сказала, що кожен, хто зараз вчиться в університеті, повинен здати екзамен по плаванню. I'm from... Я з Лас-Вегаса, штат Невада. Ты чула что-нибудь про Беларусь? Не, Ой, мамі. ти справді здимаєш? Ну добре. White monkey flow, white monkey flow. Калі чуєш гэты мюзик, тады разом з нами хоу. Ми покажем тобі, хлопче, як тусує на... I liked it. Мне гэта спадабалася, я здзіўленая, што больш нічога пра Беларусь не чула. Значит, ты насамрэч нічога не ведаеш про Беларусь, про беларускую культуру? Наогул нічога. Ну, цяпер зможаш нешта прагугліць. Так, я гэта і зраблю. Спадабалася табе песня? Так, Клас, вялікі дзякуй. дзякуй табе. Атрымлівай асалоду ад вучобы. Я тебе веду на самае прыгожае месца ў гэтым кампусе. Туды ўвогуле цяжка патрапіць, асабліва калі ты без кагосьці з універсітэту, але і асабліва з камерай. Але ў нас атрымаецца. Это тут здымалі Гаррі Поттера? Не, але маглі. Вось бачыш, там розныя Вітражы? вітражы, там перікл. Тут на першым курсе за гэтым сталом мяне вучылі пісаць па-англійску. Тому што Ты не ўмеў? Не ўмеў. Ну, не ўмеў пісаць акадэмічна. Я пакажу Алесю наш мясцовы паб. Там студэнты могуць есці 25 cents wings. Ён зараз зачынены, таму што зараз 12 Рано. дня. Слухай, а в гэтым пабе можна выпіваць, так? Можна, але калі Але трэба... до 21 года Пасля 21 можна. Ну жесть, уже калі ўсе вывучыліся, тады можна выпіваць. Так. Ну, карацей, я тут ад вас нешта хаваў. У мяне была бабуля, і гэтая бабуля мела свой банк падчас першай У сусветнай. Нігерыі? Не. І яна давала грошы немцам, брытанцам, французам адначасова. Ну і карацей, так атрымалася, што яна дала гэтыя грошы ў Гарвард. І вось зараз наша месца выпівальная названая у яе гонку. Але гэта ўсё лухта, калі што. Я Ну, просто зразумела, Это так. все лухта. Як табе жыць з такім імём і прозвішчам? Выдатна. Мне здаецца, я потрапіў у гэта месца, тому што у меня такое імя і прозвішча. Я патлумачу як. Тому што калі я вучуся ў школе, то кожны раз, калі я прыходзіў да новай настаўніцы, яна праходзіла праз ліст вучняў, яна такая: я заўсёды другі, тому што Богданович 3 секунды, клас толькі пачаўся, яна такая там: а ўсе Богданович, Максим Богданович, давайте мы запытаем Максима Богдановича, што ён ведае там пра гісторыю, пра хімію, пра біялогію.
І я заўсёды быў падрыхтаваны. Я быў падрыхтаваны на першы рок, я ведаў, што мяне запытаюць, і я заўсёды выдатна адказваў. Я прачытаў 3 главы наперад, я адказваў, ёй вельмі падабалася, яна думала: о, які разумны хлопец гэты Максім Богданович. Выдатны, і імя такое прыгожае, і разумны яшчэ такі, і вось сидзіць так сабе выдатна паводзіць, пастаўлю яму добрую адзнаку. Ну і пасля гэтага занятку я ніколі не рыхтаваўся. І мне не трэба было, таму што яны ўсе думалі, што я выдатны вучань. Ну і такім чынам атрымалася, што калі ў 11 класе мне трэба было паступаць, не было што напісаць у сваё рэзюмэ, і ўсе настаўнікі думалі, што я такі выдатны вучань. Вось. Таму так Максім Богданович патрапіў у Гарвард, таму што ён Максім Богданович. Як табе давялося зрабіць так, щоб тут вот наш сцяг быў? Ну, карацей, як даведаўся, што Алесь будзе ў горадзе, так я ўсе званкі, ну і вось. Я толькі што Алесю скардзіўся, і ён вырашыў гэта запісаць, што мяне яму выганіць з універсітэту за тое, што я вам зараз пакажу. Эксклюзив? Так. Мы зараз пойдзем у абсерваторыю універсітэцкую і праверым, ці ёсць у мяне доступ. Окей. Так, тут ёсць абсерваторыя на вышыні гэтага сайнс-цэнтра, і каб мець да яе доступ, трэба прайсці курсы. 3 заняткі, каб табе патлумачылі, як гэтая абсерваторыя працуе. І я прыйшоў заняткі, але мне не ведаюць, ці мне далі доступ. Клас! Йоу! Алесь распішацца, што прыйшоў. Трэба было па-беларуску пісаць, каб яны не зразумелі, але ж што зробіш? Я латинкой? Ну вось, так каб не зразумелі. Раней тут яшчэ былі бінакуляры, і можна было глядзець удаль, але пасля хтосьці ўначы пачаў глядзець на студэнтаў, і чым яны займаюцца ў сваіх пакоях. І тут такія моцныя бінакуляры, што праз іх можна было бачна, што чалавек на сваім ноутбуке піша. Таму яны іх прыбралі. Ёсць такая традыцыя, што ў першы дзень экзаменаў а 12 ночы голыя студэнты збіраюцца ля аднаго з інтэрнатаў і бегуць круг па Harvard-Yard. І гэта называецца Ты калі-небудзь такое бачыў? Primal Scream. Так, конечно. А сам бегал? Не, сам не бегал. А что такое, не адважыўся? Ну, там справа ў тым, што людзі з трэногамі прыходзяць з камерамі і здымаюць. І гэта не круто. Калі б ты, конечно, пабегаў бы, але ж... А каго больш, дзяўчат ці хлопцаў? Ну, я думаю, што там 80/20 хлопцаў больш. Have you heard anything about Ты Belarus? чула што-небудзь пра Беларусь? Ну вось аператар мой аднагрупнік з Беларусі. Але акрамя гэтага хлопца ты што-небудзь ведаеш? Шчыра кажучы, не. Не? Прабачце маё невуцтва. Всё нормалёва. Бяжы, не слухайся нікога, крычы. Сапраўды сучасна? Табе гэта падабаецца? Так. Я думаю, ім ёсць што данесці нешта накшталт болю. У цэлым гэта крута ці не? Так. Зараз зможаш пагугліць і што-небудзь паслухаць беларускай музыкі. Добра. Ты павінен гэта зрабіць, чувак. Дзякуй. Скончваючы Гарвард, Так. ты ўжо не будзеш мець вялікіх праблемаў, каб уладкавацца на класную працу. Ну, на якусьці працу ты дакладна уладкуешся. На класную працу табе так все роўно трэба будзе... Пратэкцыя. Не пратэкцыя, табе просто трэба будзе кампетэнтна. Ну, кампетэнтна, але все равно ёсць такой лоббізм, да, то есть все-таки ёсць пэўная каставасць. Тут у самай вышэйшай лізе ў Штатах. Няма такога лоббізму, каб відавочнага лоббізму. Клубізма, я бы гэта так. Можа быць, калі ты выпусціўся адсюль, то ты, напэўна, ведаеш кагосьці, хто працуе там, дзе ты хацеў бы працаваць. Ты можаш напісаць імейл, і на твой імейл адкажуць. І пасля ты можаш даслаць сваё рэзюмэ і на яго паглядзяць. А Гарвард дае табе магчымасць ведаць, што на цябе паглядзяць. 60 прэзідэнтаў розных краінаў з універсітэтаў выпусціліся. Я не ведаю адакладную лічбу, але там шмат. Куды ідзем, дарэчы? Мы зараз ідзем назад да майго цябе. інтэрнату, і я пакуль распавяду, як патрапіць у Гарвард і як тут вучыцца. Вось, я ўжо распавядаў, што галоўнае гэта добра вучыцца, добра здаць экзамены, мець рэкамендацыі, напісаць выдатнае эсэ. Але самае галоўнае, што я зразумеў, гэта тое, што гэтае месца, яно як венчурны фонд. А мы ўсе інвестыцыі. І у розных венчурных фондаў ёсць розныя мандаты. Яны хтосьці хочуць толькі бяспечныя інвестыцыі, хтосьці хоча больш небяспечных, хтосьці дзівак нейкі, хтосьці проста працуе па правілах. Гэтае месца працуе па правілах на 80%, і на 20% яны дзівакі. Мяне не прынялі ніводны іншы універсітэт, акрамя гэтага.
а я падаваўся ў 12. Ведаю яшчэ такіх хлопцаў з усходняй Еўропы і дзяўчат таксама, які таксама патрапілі толькі сюды, ні ў якае іншае месца, таму што мы штосьці пабачылі цікавае. Важна, калі вы будзеце рыхтавацца, гэта каб вы не саромеліся таго, адкуль вы родам і які досвед вы мелі. Калі вы нарадзіліся ў Хрушчоўцы, нейкім беларускім горадзе, трэба, напэўна, вярнуць, то гэтага не трэба саромецца, гэта проста трэба напісаць. Калі вы жылі ў сям'і, у якой, можа, там бацька не быў разам з маці, ці яшчэ штосьці такое, ці падчас пратэстаў вас ці вашых сяброў пасадзілі. Гэта ўсё досвед, які важна асэнсаваць і пра які трэба напісаць. Мне атрымалася паступіць, напэўна, з-за таго, што я шмат чытаў, і у меня была магчымасць параўнаць нейкі свой маленькі досвед з тым светам, пра які я даведаўся з кніг, з таго ж Ютубу, ад іншых людзей. І я не саромеўся гэта сказаць, што так, вось такі ў мяне ёсць маленькі свет, але я яго асэнсаваў, і мне здаецца цікавым, і калі вы мне, Гарвард, дадзіце веды і магчымасць тут навучацца, я яго павялічу. Сапраўды праўдзівая рэч, што гэтаму месцу трэба цікавыя людзі, тому што іначай яны разумеюць, што яны не развіваюць. Таму ім цікавыя беларусы, так як у нас ёсць гісторыя, якіх часта няма настолькі цікавай сярод амерыканцаў. Да мяне тут не было беларусаў 6 год, як казалі. Пасля я паступіў, яшчэ адзін хлопца паступіў, і зараз таксама зноў нікога няма. Таму нам трэба, каб хтосьці прыехаў, пераняў эстафету. Каб хтосьці пераняў, трэба, каб вы патлумачылі сваю цікавую гісторыю і падаліся. І я буду вельмі рада вам дапамогчы, калі вы мне напішаце, Алесь, перадасі мой контакт, так? Да, вы можете написать у комментах, калі камусьці цікава больш даведацца пра Гарвард і пра паступленне в амерыканскія універсітэты, вы можете пакінуць праз каменты. Можете просто загугліць, калі нешта незразумела, то я патлумачу, як працуе фінансавая дапамога, як атрымаць стыпендыю, якія экзамены здаваць, як можна рыхтавацца бясплатна. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Дзякуй табе вялікі, дружа. Дзякуй, Алесь, што прыехаў. Зараз я знаходжуся на цікавым месцы. За маёй спіной і туды, вось далей, праходзіў гарадскі такой хайвей, гарадское шоссе на такіх вялікіх бетонных слупах. Калісьці вырашылі, што не, трэба гэту дарогу адсюль прыбраць, і проста гэтыя дарогі памясцілі пад зямлю. Зараз гэта такая алея, хтосьці называе гэта Green Line, Green Way, хтосьці называе Big Dig. Не Dig, а Dig. Мы едзем в універсітэт Тафта. Гэта быў магнат, які даў грошы на заснаванне гэтага універсітэта. Там працуе Аркадзь. Паглядзім, што гэта за універсітэт. Паходзім там, паглядзім і паслухаем цікавыя расповеды Аркадзя пра што ёсць акадэмічнае жыццё ў Бостане. Аркадзь Кірштейн. Навукоўца, выкладчык універсітэта Тафта, даследчык у галіне матэматычнага мадэлявання фізічных і біялагічных працэсаў, суарганізатар беларускіх культурніцкіх івентаў у Бостане, знакаміты ў беларускай суполцы тым, што заўжды ўсім дапамагае ў любых пытаннях. А які ўзрост універсітэта агулам? Нешта кшталту 150 год. Ну што, мы нелегальна перакрочваем дарогу. Тут няма пешаходнага перахода, але і машын таксама няма. Тут гэта называецца Нью-Йорк стайл. Будынак называецца Камінг Цэнтр, таму што мясцовы магнат, сучасны ён, я яго бачыў, даў грошай менавіта на будынак. Там класы, зараз ідуць заняткі, і можна праз шкло ў дзверы паглядзець на студэнтаў. Яшчэ гэта вот эти вот знакамітыя дошкі, якія можна бачыць у амерыканскіх фільмах. Аркадзь, прадэманструй, як яно працуе. Тут ёсць амаль усе спецыялізацыі, якія можна прыдумаць, але універсітэт падзелены на коледжы. І вось ёсць коледж навукі, коледж мастацтв, ёсць асобна школа медыцыны і школа дантыстаў. І вось гэтыя две школы, яны амаль багацей за ўвесь астатні універсітэт, і яны асобна у цэнтры Бостона, то бок не на кампусе. У гэтым будынку знаходзяцца 3 факультэта і 2 інстытута. Колькі каштуе тут адукацыя? Калі ўлічваць
жытло, то атрымліваецца нешта кшталту 60 тысяч на год. Мы пытаемся проникнуть в мой офис. Математика такая творчая наука. Беспорядочная. Подлумачкалі, ласка, што тут увогуле, ну, простой мовай для простых смертных, што тут напісана? Калі хто не бачыў, калі штосьці з гэтага пісалася, то ён нічога не зразумее. Таму што, ну вось, пісалася нешта, а потым прыйшоў іншы студэнт ці прафесар. Вось, напрыклад, нешта тут ужо пісаў прафесар, і вось мы абмяркоўвалі, і ён сцёр тое, што пісалася. Вось разам з гэтым просто тут вот кусок сцёр і напісаў нешта новае. Вось частка малюнкаў звязана з гісторыяй матэматыкі, то бок драўнекітайскі матэматык, егіпецкі, вон у Канзасе таксама вядомы матэматык Арыстотель і колькі дыстанцыя. А частка звязана з гісторыяй гэтага месца. Класна. Сцяна як дошка, як фліпчарт. Карацей, наверх холма некалькі шляхоў ёсць. Прышпільна тое, што вось першы паверх уваход вось з гэтай вуліцы, на якой мы зараз, а з апошняга паверха прамы выхад наверх холма. Гэта Tufts Canon. У яе ёсць свой асабісты інстаграм. Студэнты маляўнічага факультэту яе перамалёўваюць амаль літаральна кожны тыдзень. Яна абмалявана ў нейкія колеры, якія ажыццяўляюць сучасныя вось на дадзены момант навіны. Калі пачалася вайна ва ўкраіне, яна была блакітна-жоўтая. Калі там былі пратэсты ў Іране, яна была ў суадносных колерах. А калі былі пратэсты ў Беларусі? Мяне тут яшчэ не было, не ведаю. Я гляджу, што дастаткова такі вялікі, да, кэмпус. Па амерыканскіх мерках ён крыху менш за сярэдні. Універсітэт, у якім я навучаўся сваёй аспірантуры, там кэмпус прыкладна ў 5-7 разоў больше. А што значит кэмпус скрин? Я ведаю столькі ж, сколькі ты. Я думаю, што яны збяруцца разам, каб пакрычаць. Што называецца верхні кампус, то бок ён літаральна на холме. І будзем спушчацца ў ніжні кампус, які ўнізе холма па другую сторону ад нашага факультэта. Гэта таксама кампус, гэта жытло для часовых візітёраў. Гэта будынак предназначаны для прэзідэнта універсітэту. Ну, як у Белы дом прэзідэнт ЗША, так прэзідэнт універсітэту заязджае вось у гэты будынак і жыве там. Ёсць сустрэча з прэзідэнтам амаль кожны месяц для працоўнікаў. Я туды не хадзіў ні разу. Я зараз на тое, што ў акадэмічных кругах лічыцца непастаяннай пазіцыяй. У мяне кантракт на 3 гады. Таму удзельнічаць у доўгачасовых падзеях мне не так цікава, як тым, у каго кантракт на ўсё жыццё. Такія ёсць? Так, такі ёсць. Гэта называецца tenure. І вось гэта тое, што я буду шукаць у наступным годзе. Большасць такіх сталых прафесароў, яны на кантракце, з якога не могуць звольніць, акрамя як за нейкі крымінал. Каб больш сталыя прафесары маглі працаваць над такімі праблемамі і не хвалявацца за сваё жыццё, свой заробак. Я тут хожу ўжо як свой чалавек. Слухайце, з карткай Аркадия. Ёсць спакусы, конечно, потрапіць в какую-нибудь секретную лабараторию, но не буду. Але глядзіце, вось, працуе тэма, працуе. Вось, гэта тая лепшая, больш адрамантаваная аўдыторыя музычнага факультэта, дзе сярод іншых беларусы Бостона ладзілі некалькі імпрэз. Маргарэта Ляўчук, Ілля Сельчукоў, Зміцер Вайцюшкевіч. З свайго боку магу сказаць, што гэта вельмі прыгожая заля, з просто абсалютна файнай акустыкай, з шыкоўным раялем. Культура і, у дадзеным выпадку, музыка – гэта і ёсць тая наша беларуская мова, на якой мы размаўляем са светам, праз якую мы
дэманструем нашу годнасць. Мы падыходзім да царквы на кампусе. І царква гэта мультиконфессиональная. Тут ёсць і пастор, і ксёндз, і равін, і мула. Мы падыходзім да слана Джамба, які сімвол тафт. Тут ва многіх універах абіраюць нейкую жывёліну ці нешта як маскот, ну, то бок нейкі сімвол. То гэта сапраўдны слон, які працаваў у цырке у 19 стагоддзі. Калі ён ужо быў блізкі да пенсіі, Тафтс яго выкупіў, ён быў жывым сімвалем, жывым тотемам. Ну, ведаеце, прафесара універсітэта Тафт могуць дазволіць сабе атрымліваць асалоду з шыкоўным відам з руфтопа бібліятэкі, вось прыблізна вот такім чынам. Апішы, калі ласка, што ёсць сучасная матэматыка і над чым ты працуеш не толькі як выкладчык, вот чаму прысвечаны твой час, твае даследаванні, чым ты займаешся? Першае, што трэба сказаць, гэта што ў сучаснай матэматыкі значна больш галін, чым было нават 300 год таму. Тая галіна, у якой я, гэта мадэліраванне. І тут, так як я размаўляю з гуманітарамі, я хачу зрабіць крыху крок назад і ўзгадаць, што ў школе былі раўнанні. І рашэннем гэтага раўнання была лічба. Так. X раўно 3. Вось тое, чым я займаюся, ну, вобласцю по вялікім рахунку, называецца дыферэнцыяльнае раўнанне. І рашэннем дыферэнцыяльнага раўнання будзе функцыя. То бок не проста лічба, а вось уяві пакой, і вось тэмпература ў гэтым пакоі – гэта функцыя, якая вызначае тэмпературу ў кожнай кропке пакоя. У пакоя 3 памеры, то есть, па-першае, у кожнай кропке пакоя, а па-другое, у кожны момант часу. Якая практычнасць у гэтым? Вот конкретно для, там, не знаю, для людзей? Адна з маіх галін, напэўна, бліжэйшая для панімання бытавога, гэта мадэліраванне ракавай опухолі. Як вынік мы можам вылічыць, як хутка будзе расці ракавая опухоль. Пакуль што мы працуем з нечым кшталту сярэдняй тэмпературы па бальніцы. Зразумеў. Але мы рухаемся, каб разумець лепш, як расце рак, што важнее для якога віда рака. І для цябе, я так разумею, вельмі важна, што сваім даследаваннем ты робіш пэўны ўнёсак у будучыню і для так. Чым навуковая праца, праца даследчыкаў, конкретно, калі мы кажам пра матэматыку, прыкладную матэматыку, адрозніваецца тут ад таго, што ёсць у Беларусі? Ну, першае, што прыходзіць у галаву, гэта фінансавая кампанента. Памеры грантаў, якія можна атрымаць, тут яны значна большыя. Ва ўсходняй Еўропе ўвогуле няма фінансавання на такія далёкія планаванні. Ты ведаеш гэтую гісторыю, што Нобелю здрадзіла жонка з матэматыкам, і таму ніколі не было Нобелеўскай прэміі па матэматыцы? Гэта прышпільная гісторыя, я не ведаю, наколькі гэта блізка да праўды, але з тых часоў, ты ведаеш, вельмі шмат матэматыкаў, дарэчы, атрымалі Нобелеўскія прэміі ў эканоміцы. Ты габрэй, ты родам з Беларусі, 11 год уже, амаль 11 год жывеш у ЗША. Што для цябе ёсць беларускасць? Як ты можаш апісаць тыповага, тыпічнага, годнага беларуса? Першае, што мне прыходзіць у галаву, гэта прага і гонар быць беларусам. Арыентаванасць
на нешта чалавецкае, чым на нешта рэчавае. Пасля 20-го года беларусы вельмі шмат данацілі. Мэта іх цягне данаціць. Амерыканцаў ёсць звычка данаціць, а мэту яны ўжо знаходзяць. Ім трэба рабіць нешта такое, і вось што зрабіць? Яны ўжо знаходзяць у залежнасці ад таго, што ім пападзецца. У Ізраілі, дарэчы, таксама ёсць такая практыка. Трэба зрабіць нейкі гешэфт. Так, калі ёсць сапраўдная мэта, мы ўсе збярэмся, мы ўсе дапаможам, таму што нам важна, каб людзям было добра. Вот чалавецкае. Ці ты лічыш беларусаў у сексе? З пункту гледжання Амерыкі адназначна. Тут у іх няма свайго стылю. У беларусаў ёсць свой стыль. Я ўжо крыху амерыканізаваўся. Ты зусім не амерыканізаваўся. І вось гэта параўнанне у нас зараз бачна. Размова не пра тыповы стыль. Размова пра наяўнасць стылю. Як ты лічыш, ці пакіне штучны інтэлект без працы шмат матэматыкаў? Пакуль не. Колькі яшчэ год даеш на то, каб пратрымацца? 100. 100 год, да? Справа ў тым, што ўсе штучныя інтэлекты зараз працуюць статыстычна. Ну, нават нейкую дамашку па даволі складанаму матэматычнаму курсу я яму дам, выдасі рашэнне, ну, напэўна, ён памумнее. Але у адным выпадку з 10 гэта рашэнне будзе вельмі добрым, паступоўным, цяжка знайсці, што не так, але неправільным. Цісні падабайку, падпісывайся на канал, пакінь каментар і падзяліся з сябрамі. Убачымся неўзабаве, каб ізноў адчуць беларускі вайб з класным беларусам, доктарам і даследчыкам з Бостона Юрасём Паповым.